У Паліны Шарэнды-Панасюк дыягнаставалі хранічны панкрэатыт сярэдняй цяжкасці. Праз хваробу баліць страўнік, разбураецца падстраўнікавая залоза. Адбываюцца незваротныя змены структуры тканак. Такі дыягназ за кратамі, як адкладзены смяротны прысуд, кажа муж палізняволенай Андрэй Шарэнда. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Віталд Сіўчык, запрашаю на галоўныя навіны ў аб'ектыве. Менск плыве, сталіцу затапіла, а ўлады дасюль не далі рады з наступствамі урагану. Падае ўвогуле якасць кіравання, безумоўна, таму што за апошнія 4 гады вельмі шмат людзей зышло з дзяржаўных органаў. Бязвіз для 35 краінаў і дэманстратыўная заява пра адвод войскаў ад мяжы з Украінай. Расійскія блогеры вінавацяць Лукашэнку ў здрадзе Маскве. Такая крытыка дазваляе Крамлю захаваць пэўную дыстанцыю. Пераадоляць абсурд. Беларусы змагаюцца за дазвол на публікацыю Гарры Поттера па-беларуску. Наша адна з мэтаў гэта прасоўванне і захаванне беларушчыны. Таму хацелася, каб беларуская мова і кнігі па-беларуску надалей выдаваліся. Затопленыя вуліцы, вада ў падземных пераходах, залітыя аўты, прыпынены рух грамадскага транспарту. Сёння Менск заліло. Гарадская адміністрацыя заявіла, што ліўневая каналізацыя ў сталіцы ачышчаная і працуе спраўна, але не дае рады з такой колькасцю вады. Белгідрамет выпусціў штармавое папярэджанне пра залеву праз 3 гадзіны пасля яе пачатку. Тым часам на Гомельшчыне працягваюць ліквідаваць наступствы ўрагану. Там людзі ўсцяж застаюцца без электрычнасці і вады. Пра эфектыўнасць сістэмы ўлады ў змаганні з непагаддзю у нашым матэрыяле. Невзирая на критическую высокую дневную температуру, работы не прекращаются ни на минуту, ни днем, ни ночью. Такімі словамі кіраўнік Гомельшчыны Іван Крупко звярнуўся сёння да жыхароў вобласці. Раніцай ягоны даклад выслухаў Лукашенко і загадаў да заўтра электрычнасць падключыць усім. Помощь в ликвидации последствий ураганного ветра нам оказывают республиканские органы. Ситуацию в регионе лично контролирует президент страны Александр Григорьевич Лукашенко. Дзяржаўныя медыі падкрэсліваюць, менавіта на даручэнне Лукашэнкі наведаў Гомельшчыну кіраўнік адміністрацыі Дмітрый Крутой. І хаця мэтаю паездкі было ацаніць выкананне аднаўленчых працаў, паехаў чыноўнік найперш не ў пацярпелыя раёны, а ў памятную зону рубеж на мяжы Лельчыцкага і Жыткавіцкага раёнаў. 6 загінулых, амаль 2000 паселішчаў без электрычнасці. Сярод іх 100-тысячны Мазыр, які на некалькі дзён застаўся не толькі без святла, але і без вады. На сённяшнюю раніцу ў 3 сотнях паселішчаў Гомельшчыны яшчэ не было электрычнасці. Лукашенко так і не выказаў спачуванняў сем'ям загінулых ад стыхіі. Ці ўсведамляе ўвогуле ён маштаб разбурэнняў? Ну, у тебя день. Всего говорю, что за день справитесь. Гэтак дыктатар акрэсліваў тэрміны ліквідацыі наступстваў урагану яшчэ ў аўторак. Мясцовыя чыноўнікі спачатку самыя не разумелі маштабу, а потым не агучвалі інфармацыі, мяркуе былы дэпутат Мастоўскага райсавету Зміцер Кухлей. Адпаведна, яно не даходзіла да кіраўніцтва там вышэйшага, ну і да Лукашэнкі. Ну і як я казаў, што ён ужо сам у такім стане, што не рэагуе так хутка, як гэта было раней. Чалавек ужо такі пажылы. Вось і гэтыя чыннікі адзін на аднаго наклаліся, і вось ён толькі зараз адрэагаваў толькі тады, калі гэта сапраўды пачало набываць істотны рэзананс. Хлусяць чыноўнікі не толькі кіраўніцтву, але і людзям. Да прыкладу, пра аднаўленне водазабеспячэння ў Мазыры яшчэ 16 ліпеня казалі і першы намеснік міністра ў надзвычайных сітуацыях Александр Худалеев і раённыя ўлады. Сегодняшний день у нас полностью восстановлено питьевое водоснабжение по городу Мозырю. Але мазырцы ў сацыяльных сетках зняпраўдзілі гэтыя заявы. Падае ўвогуле якасць кіравання, безумоўна, таму што за апошнія 4 гады вельмі шмат людзей зышло з дзяржаўных органаў, спярша звязаных з гэтымі палітычным крызісам, потым з гэтымі чысткамі. Ну і людзі і ўнутры гэтай сістэмы яны запалоханыя. Таму чыноўнікі і баяцца праявіць ініцыятыву ды дзеяць не паводле інструкцыі, а паводле здаровага глузду. У Менску, нягледзячы на абвешчаны сёння аранжавы ўзровень небяспекі, МНСнікі рэпетавалі водную феерыю, якую пакажуць у канцы ліпеня.
А ў гэты ж час праз моцную залеву ў горадзе былі затопленыя 4 дзесяткі участкаў вуліцаў, падземныя паркінгі і пераходы, закрываўся вестыбюль станцыі метро «Усход» і станцыя парк Чалюскінцаў. Прыпыняўся рух грамадскага транспарту. Гарадскія ўлады заявілі, што ліўневую каналізацыю пачысцілі. Яна цалкам спраўная, але праз моцную залеву не спраўляецца з патокам вады. Таму, маўляў, вада з вуліцаў сыходзіць адразу, як сціхае дождж. Ірына Дарафейчук, Белсад. І яшчэ пра наступствы надвор'я. Медыкі фіксуюць рост захворванняў вострымі кішэчнымі інфекцыямі ды харчовымі атручваннямі ў спякоту. Адмыслоўцы агучылі 3 асноўныя прычыны такіх выпадкаў. А менавіта дрэнная гігіена, садавіны і гародніны, няслушнае захоўванне харчоў і недастатковае іх тэрмічнае апрацоўванне. Пад кантролем у летні перыяд рэалізацыя харчоў у крамах, установах грамадскага харчавання і на рынках. У Міністэрстве аховы здароўя паведамілі, што ў 75% з усіх правераных аб'ектаў адмыслоўцы знайшлі парушэнні. Асноўныя з іх у маркіраванні і ўмовах захавання харчоў, а таксама адзначаюць невыкананне правілаў асабістай гігіены. З 19 ліпеня Беларусь пашырае бязвіз на дзясяткі еўрапейскіх краінаў. Заставацца на нашай тэрыторыі без візы дазволяць не больш за 30 дзён. Падзея ўжо выклікала незадаволеныя каментары ў Расіі, як і нядаўнія заявы Лукашэнкі пра дээскалацыю на беларуска-украінскай мяжы. У авангардзе нападак на свайго хаўрусніка так званыя Z-патрыёты, але ўжо чуваць галасы і з расійскай Дзярждумы. Уладзіслаў Корсак працягне. Беларусь пашырае бязвіз. Акрамя грамадзянаў Польшчы, Літвы і Латвіі, у нашу краіну без дазволу змогуць уехаць грамадзяне яшчэ 35 дзяржаваў. Большасць з іх заходнееўрапейскія. Бязвіз пашыраны рашэннем Лукашэнкі. Улады хочуць зрабіць такую палітыка-прапагандысцкую акцыю, піараўскую акцыю, як бы зрабіць на кантрасце з тым, што робяць суседзі. А суседзі робяць зараз пэўныя рэчы, якія абцяжарваюць беларускім грамадзянам паездкі ў краіны еўразвязу. Між тым, самалётам з Еўропы ў Беларусь не прыляціш, а большасць наземных пунктаў пропуску зачыненыя. Паводле Белстату, колькасць турыстычных паездак замежных грамадзян у Беларусь летась склала крыху больш за 5,5 мільёнаў, пераважна з краінаў СНД. Агульная ж лічба турыстаў амаль у 2 разы меншая, чымся ў дакавідныя часы. Выразнага эканамічнага эфекту ад пашырэння бязвізу чакаць наўрад ці варта, мяркуе Паўлюк Быкоўскі. На што ж разлік? Убачыць, што ў Мінску чыстенька, что в крамах есть товары, что люди не голодные, бяспечна на улицах и гэтак далей. И убачыць, что цены нашмат што даволі нізкія. А что там адбываецца с іншадумцамі, что адбываецца с вернікамі и гэтак далей. Все гэта не укладаецца у вокны турыстычнага аўтобуса. Між тым, на пашырэнне бязвізу адрэагавалі ў Дзярждуме Расіі. Паводле пуцінскай прапаганды дзяржавы, якім афіцыйны Менск адкрыў свабодны доступ у так званую саюзную дзяржаву, патэнцыйныя ворагі Расіі. Навошта трэба было дазваляць бязвізавы ўезд, ведаючы, што на гэта ніяк не адрэагуюць краіны Еўрапейскага звязу? Мне відавочна, што ніякай узаемнасці ў гэтым пытанні не будзе. Бязвіз толькі адзін з фактараў незадаволенасці Расіі. Напрыканцы мінулага тыдня Лукашенко правёў нараду, на якой заявіў пра дээскалацыю на мяжы з Украінай. Остальных места постоянной дислокации отводил. Пазней старшыня КДБ Церцель дадаў, што Украіна адвяла войскі ад беларускай мяжы яшчэ ў пачатку ліпеня, ды адзначыў стрыманасць украінскага боку. І тут не вытрымалі расійскія Z-блогеры. Если поначалу еще были шансы вписаться с нами и урвать кусок пирога в надежде на легкую прогулку по хохломе, то после того, как поняли, что хохол уперся рогом и будет рубиться до последнего, оставили нас 1 на 1. Да, и спасибо соседушке за то, что хохлы сейчас, освободившиеся силы, если они там были, конечно, могут спокойно перебрасывать на любое направление с вашей границы. Прапагандысты Лукашэнкі уступілі са сваімі расійскімі калегамі ў завочную палеміку. Маўляў, мы заўсёды з Расіяй, а галоўная мэта так званага прэзідэнта – захаваць мір у Беларусі.
Крытыка з боку расійскіх блогераў можа быць як натуральнай крыўдай прадстаўнікоў гэтага асяроддзя на ўяўную здраду Лукашэнкам Расіі, так і часткай больш тонкай стратэгіі Крамля. Такая крытыка дазваляе Крамлю захаваць пэўную дыстанцыю і не скампраметаваць Лукашэнку ў вачах заходняй аўдыторыі, бо яна дазваляе захаваць Беларусь як патэнцыйны канал камунікацыі з Захадам, не выклікаючы празмернага падазрэння. Акрамя рэверансу ў бок Еўропы не забывае афіцыйны Менск і пра Кітай. На берасцейскім палігоне беларускія і кітайскія вайскоўцы сумесна знішчылі умоўнага праціўніка. Задзейнічалі пры гэтым у тым ліку бранятэхніку і артылерыю. Лукашенко важно иметь баланс российского влияния и в лице Китая. Для Лукашенко, для его легитимизации важно, чтобы он был признан не только Россией. Тым часам у паветранай прасторы Беларусі незразумелым чынам пачалі з'яўляцца расійскія дроны-камікадзе. Ужо 4 за тыдзень. Не вельмі гэта падобнае на помылку, потому что помылка один раз, другой раз, а коли уже 4 разы за короткий период, то это уже некие сигналы. Афіцыйнай рэакцыі ўладаў Беларусі на гэтыя сігналы дагэтуль няма. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Музей сучаснага мастацтва ў Санкт-Пецярбурзе Эрарта абвінавацілі ў прапагандзе нацызму. Усё праз карціну беларускага мастака з надпісам «Жыве Беларусь». Паводле расійскае выданне агенцтва гаворка пра палатно-фестываль з 2016 года аўтарства гарадзенскага мастака Сергея Грыневіча. Беларускі нацыянальны лозунг з'явіўся пад карцінай у 2020 годзе. Паводле расійскіх службаў, размясціўшы палатно, музей арганізаваў, цытата, «публічнае дэманстраванне нацысцкай атрыбутыкі ці сімволікі». Бульба-муві пашыраецца. Сёлета кінафестываль вяртае ў праграму конкурс для маладых рэжысёраў. Пераможцаў абярэ прафесійнае журы. Найлепшых кінематаграфістаў адзначаць узнагародамі, залатою бульбай і грашовым прызам. Спаборніцтва ўзначаліць былы каардынатар нацыянальнага конкурсу кінафестывалю «Лістапад» Мікалай Лаўранюк. Спадзяюся, што будзе шмат добрых фільмаў на фестывалі, але конкурс ўсё ж таки гэта важна, бо таксама цікава, хто здзівіць у гэтым годзе і якія, можа быць, новыя імёны прагучаць. Мы придумали просто 2 нагороды за najlepszy film igrawy i najlepszy film dokumentalny, czyli Złotая Bulba za igrawowe kino i za dokumentalne, czyli 2 nagrody i to będą finansowe nagrody. Летась кульмінацыяй варшаўскага кінафестывалю з беларускімі каранямі сталася прэм'ера 2 эпізодаў серыялаў «Працэсы» вытворчасці тэлеканалу «Белсат». Прэзентаваць новыя працы беларускіх кінематаграфістаў дазволіць падтрыманне Міністэрства культуры і нацыянальнай спадчыны Польшчы, якое праект атрымаў сёлета. Заяўкі на ўдзел у конкурсе чакаюць да 22 кастрычніка ўключна. Беларусы працягваюць змагацца за магчымасць чытаць Гарры Поттера на роднай мове. І рэч тут не ў цёмных сілах. Што на самой справе перашкаджае чароўнаму свету існаваць па-беларуску і чаму адной магіяй тут не абысціся, распавядзе Дар'я Кароль. Terrible. Yes. But great. Усе бачылі гэтыя кадры, але ці ўсе чыталі гэтую кнігу, ды яшчэ і на беларускай. «Гарры Поттер» і «Філасофскі камень» на роднай мове выдадзены ў 2019 годзе. Пазней свет пабачылі яшчэ 2 выданні з серыі, але цяпер гэта немагчыма. І вось чаму. На публікацыю кніг па-беларуску дзеяць забарона. Навіна пра гэта абурыла фанатаў, і неўзабаве на сайце Change.org з'явілася петыцыя. На сёння яна сабрала ўжо больш за 1500 подпісаў. Наша вось адна з мэтаў гэта прасоўванне і захаванне беларушчыны. Таму хацелася, каб беларуская мова і кнігі па-беларуску надалей выдаваліся. Праблема ж у тым, што брытанскі праваўладальнік агенцтва Blair Partnership адмовіў у супрацы з беларускім бокам. Пра такую пастанову выдавец Андрэй Янушкевіч паведаміў у Фейсбуку.
Яны не хочуць звязвацца ні з чым беларускім, пакуль Беларусь пад санкцыямі. Усе нашы тлумачэнні, што мы пад польскай юрысдыкцыяй, не далі выніку. Мы зрабілі, што маглі. Мы ацэньваем тое, што адбылося, як акт дыскрымінацыі нацыянальнай культуры. І гэта адбываецца ў Еўропе. Фанатаў такая навіна засмуціла. Дар'я Афанасьева, уладальніца адной з самых вялікіх калекцыяў пра Гарры Поттера ў Беларусі, думае, што чароўны свет добра адлюстроўвае і беларускую рэчаіснасць. В книге точно так же, как и в реальной жизни, мы имеем четко выраженного антагониста и народ, практически 97% общества, который борется против 3% пожирателей смерти, у которых промыты мозги, которые никак не могут справиться с происходящим, и которые просто превращают прогресс в регресс. Гэта не толькі жаданне, але і патрэба. Журналістка Вольга Быкоўская нават зрабіла неафіцыйны пераклад Гарры Поттера сваёй дачцэ. Карыстаючыся тымі ведамі ангельскай мовы, што ў мяне ёсць, карыстаючыся тымі перакладамі, які я магу звярацца і выпраўляць, можа быць, свае недасканаласці, такім чынам я села і пераклала і зрабіла кніжку. Гісторыя пра хлопчыка-чароўніка – казка не толькі для дзяцей, але і для дарослых. А чароўныя старонкі здольныя дапамагаць. Як было і палізняволенай Дар'і ў самыя складаныя моманты жыцця. Погружение в эту вселенную помогало мне справиться с тем, что я переживала в женской колонии. И когда ты открываешь и читаешь эти страницы, ты погружаешься и не чувствуешь то, что ты находишься в заключении. Каб скіраваць петыцыю брытанскаму праваўладальніку, засталося сабраць менш за 1000 подпісаў, і істотны можа быць кожны голас. І калі вы хочаце чытаць Гарры Поттера па-беларуску, можаце далучыцца. Зрабіць гэта вельмі проста. Дастаткова зайсці на сайт Change.org, знайсці адпаведную петыцыю і пакінуць свой голас. Дар'я Кароль, Белсат. У мастах разабралі візітоўку гораду, найдаўжэйшы падвесны пешаходны мост краіны. Дэмантаж звязаны з будаваннем новага мосту, у сярэдзіне якога абяцаюць зрабіць шкляную падлогу. Пакуль жа гэтага не здарылася, і каб мясцовыя жыхары маглі перайсці праз Нёман, у горадзе пабудавалі часовую пантонную пераправу. Як выглядаў падвесны пешаходны мост у свой найлепшы час і што ад яго засталося цяпер, без каментара. Варшава чакае ад рэжыму Лукашэнкі, цытата, першага рэальнага кроку. Прэс-сакратар МЗС Польшчы Павел Вроньскі зноў згадаў пра беларускіх палітычных вязняў, у тым ліку пра Анджэя Пачобута. Мой калега Віталь Бабін паразмаўляў з Паўлам Латушкам пра дзеянне рэжыму, увядзенне бязвізу для еўрапейскіх краінаў і новыя санкцыі. Запрашаю паглядзець праграму «Белсат Зум» адразу пасля аб'ектыву.